Кніга выхаду, раздзел 7. «І сказаў Господ Маісею: Вось, я прадставіў цябе Богам для фараона, а Аарон, брат твой, будзе тваім прарокам. Ты скажаш, што я табе даручу, а ён будзе гаварыць фараону, каб той адпусціў сыноў Ізраіля з зямлі сваёй. Але я зраблю цвёрдым сэрца яго і павялічу знакі і цуды мае у зямлі егіпецкай. Але ён не паслухае вас. Я пакладу руку сваю на Егіпет і выведу войска маё і народ мой, сыноў Ізраіля, зямлі егіпецкай праз суды найвялікшае. І хай ведаюць егіпцяне, што я Господ, які працягнуў руку сваю над Егіптам і вывеў сыноў Ізраіля з іх грамады». Тады Маісей і Аарон зрабілі, як загадаў Господ, такім чынам выканалі. Маісей жа меў 80 гадоў, а Аарон 83, калі яны выказаліся перад фараонам. І сказаў Господ Маісею і Аарону: «Калі скажа вам фараон, дайце знак, скажаш Аарону: возьмі кій твой і кінь яго перад фараонам, і ён ператворыцца ў змяю». Такім чынам Маісей і Аарон, што прыйшлі да фараона, зрабілі, як загадаў Господ. І Аарон кінуў перад фараонам і паслугачамі яго кій, які ператварыўся ў змяю. А фараон склікаў мудрацоў і чараўнікоў, і тыя варажбіты егіпецкія таксама зрабілі падобнае з дапамогай сваіх заклінанняў. І кожны з іх кінуў палкі свае, якія ператвараліся ў змей, але кій Аарона праглынуў іх палкі. Аднак зацвярдзела сэрца фараона і не паслухаў іх, як і прадказваў Господ. І сказаў Господ Маісею: «Зацвярдзела сэрца фараона, не хоча ён адпусціць народ. Ідзі да яго зранку. Вось ён выйдзе ад вады, а ты устань перад ім на беразе ракі і вазьмі ў руку сваю кій, які ператварыўся ў змяю, і скажы яму: Господ Бог гебраяў паслаў мяне да цябе, гаворачы: адпусці народ мой, каб учыніць мне ахвярапрынашэнне ў пустыні. Але да гэтага моманту не хацеў ты паслухаць. Такім чынам, гэта кажа Господ: з гэтага даведаешся, што я Господ. Вось кіем, які ў руцэ маёй, удару па вадзе ў рацэ, і ператварыцца яна ў кроў. І рыбы, якія ў рацэ, памруць, а вада засмярдзіць, так, што егіпцяне будуць брыдзіцца піць ваду з ракі». Сказаў таксама Господ Маісею: «Скажы Аарону: возьмі кій твой і працягні руку сваю над водамі Егіпта, над рэкамі яго і ручаямі, а таксама над багнамі і азёрамі яго, каб ператварыліся яны ў кроў, і хай будзе кроў ва ўсёй зямлі егіпецкай, як у драўляных пасудзінах, так і ў каменных». І зрабілі так Маісей і Аарон, як загадаў Господ. І узнімаючы кій, ударыў ваду ў рацэ у прысутнасці фараона і паслугачоў яго. Ператварылася яна ў кроў. І рыбы, якія былі ў рацэ, памерлі. І рака засмярдзела. І егіпцяне не маглі піць рачной вады. І кроў была ва ўсёй зямлі егіпецкай. Але падобнае зрабілі чараўнікі егіпецкія сваімі заклінаннямі. І зацвярдзела сэрца фараона, і не паслухаў ён іх, як сказаў Господ. І павярнуўся ён і пайшоў у дом свой, і не дадаў да гэтага сэрца сваё. А ўсе егіпцяне капалі вакол ракі, шукаючы вады для піцця, бо не маглі піць вады з ракі. І мінула 7 дзён пасля таго, як Господ ударыў раку.